На мінулым тыдні шклаўчане сустракалі вясну. На стаянцы каля раённага дома культуры жыхары і госці раёна адзначылі старадаўняе славянскае свята – масленіцу. І чаго толькі тут не было. Спартыўныя конкурсы, забавы, выставы продажы, падворкі. Гасці частавалі духмянымі блінамі, каўбасамі, шашлыкамі і іншымі смачнасцямі. Традыцыя святкаваць праводзіны зімы і сустрэчу вясны прыйшла да нас са старажытнасці. І як у былыя часы, так і ў нашы дні святкуюць масленіцу шырока і весела. На стаянцы каля раённага дома культуры сваю прадукцыю прапаноўвалі шклоўская райста, агракамбінат «Зара», кампанія «Дамачай». Прадаваліся слаўгарскія сыры з каровінага і казінага малака, арэхі, семачкі, яблыкі, а таксама зерне. Праводзіў дэгустацыю і продаж сваёй малочнай прадукцыі масларобны завод. Рэалізоўвала прадукцыю санітарна-гігіенічнага прызначэння папяровая фабрыка «Спартак». Раённы гісторыка-краязнаўчы музей праводзіў акцыю «Шчодрая масленіца», уручаючы купоны на наведванне выстаў музея да 5 сакавіка з 50% знічкай. Работнікі устаноў адукацыі, культуры, сацыяльнай абароны, сельгасарганізацыі раёна ад душы частавалі ўсіх жадаючых стравамі беларускай кухні і гарачай гарбатай. Удзельнікі свята слухалі канцэртныя нумары, падрыхтаваныя солістамі народнага ансамбля народнай песні і музыкі «Бліскавіца» і самадзейнымі калектывамі сельскіх дамоў культуры. Усе жадаючыя прымалі ўдзел у розных конкурсах, забівалі цвікі, кідалі валёнкі, перацягвалі канат, каталіся на тюбінгах. І вядома ж, з усіх гасцей на свяце знайшліся смельчакі, якія рызыкнулі залезці на масленічны слуп і атрымалі за гэта прыемныя падарункі. У ходзе кірмашу праводзіўся конкурс на лепшае падвор'е, у якім улічвалася не толькі яго афармленне, але і мастацкая самадзейнасць. Намеснік старшыні райвыканкама Міхаіл Куксянкоў уручыў дыпломы пераможцу і прызёрам конкурсу. Першае месца заняла дзіцячая школа мастацтваў. А кульмінацыяй свята стала традыцыйнае спаленне пудзіла масленицы.